Припинок. Брест-Усходні. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Скрипникова. Аўтобус рухаецца ў напрамку аўтобусны парк. Припинок. Скрипникова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Піянерская. Припинок. Піянерская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Кіеўская. Припинок. Кіеўская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Дываны Брэста. Аўтобус рухаецца ў напрамку аўтобусны парк. Припинок. Дываны Брэста. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Панчошны камбінат. Припинок. Панчошны камбінат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аўтобусны парк. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Аўтобусны парк. Канцавы прыпынак.